Бусел и ворона. Нина Тарас. Вясной на верхавіне клёна пры гумне на баране возіўся бусел і з галля і траў гняздо завіваў. Адкуль вазьміся тут ворона, уселася і каркнула. Кра, кра, на белым свеце не відаць добра. І дзе тыя законы? Чым заслужыў ты, бусел, дапамогі? Вунь, гаспадар, табе падрыхтаваў зайздросную сустрэчу, нібы між птушак ты якісьці цар. Сам барану, ускінуўшы на плечы, на вершаліну клёна завалок, каб ты, вярнуўшыся з-за мора, з гняздом не ведаў гора. А нас, варон, ён заўсягды ад хаты гоніць вон, нібы мы не з такіх, як ты, крылатых. Тут бусел дзюбу да гары задраў, стаў на адной назе, праклікатаў. Затое нас шануе чалавек, што мы увесь бусліны век жытло яго пільнуем, знішчаем розных гадаў. А ад цябе карысці ніякой нема. Сцягнуць што-небудзь толькі рада, і вэрхал узнімаеш ты дарма. Працуюць людзі дбала і натхнённа, у кожнага здабытак ёсць і плён. Ды сустракаюцца гарластыя вароны, карысці не даюць, а ўзнімаюць звон. Напісана байка ў 1962 годзе. Дзякуй за ўвагу.